С 1 сакавіка у Беларусі змяніўся парадак налічэння аплаты за карыстанне некаторымі відамі камунальных паслуг. Новыя правілы не распаўсюджваюцца на жылыя памяшканні, якія здаюцца ў наём пасутачна, а таксама выкарыстоўваюцца для вядзення прадпрымальніцкай дзейнасці. Апрача таго, па ранейшай методыцы прыйдзецца плаціць за газазабеспячэнне. Як чакаецца, новыя правілы дазволяць спросціць падыходы на налічэнне аплаты за жыллёва-камунальныя паслугі. Яны будуць распаўсюджвацца таксама на жыльцоў, якія не з'яўляюцца роднымі ўладальніка кватэры. По нормам по электроснабжению, по водопотреблению остаются только нормы потребления, дифференцированные по газу, соответственно. И основная вторая норма – это исключение, независимо от того, кто прописан в жилом помещении, либо это член семьи, либо это близкий родственник, либо по договорам найма, соответственно, кто-то зарегистрирован. Главное условие – это должна быть регистрация. Таким, соответственно, потребителям будет начисляться по субсидированным тарифам, исключающим, ну, вопрос начисления по полному возмещению.